тыя закіды, якія робіць Ольга Карпушонак, ну, яны бездоказныя, яны хлуслівыя, гэта абвінавачванні на пустым месцы. Галоўная мэта якіх дыскрэдытаваць лідараў дэмакратычных сіл, дыскрэдытаваць інстытуты і фактычна проста інфармацыйную прастору насыціць скандаламі. Гэта проста мэта дыскрэдытацыі. Доказаў не прадстаўлена і не будзе прадстаўлена, бо іх не можа быць. Ну, але разбіральніцтва, я так разумею, ўсё роўна адбылося паводле закідаў спадарні Ольгі Карпушонак. Так? Адбылася нарада фракцыі, на якую яна прыйшла, дзе была размова, і па выніках Прабачце, нарада фракцыі ў каардынацыйнай радзе, на якую яна прыйшла онлайн. Так, яна была онлайн. Гэта было ў пятніцу. Гэта было ў пятніцу, адбылася нарада фракцыі. Па выніках гэтай нарады я магу для сябе зрабіць адзіны вынік, што яна, на жаль, з'яўляецца інструментам спецслужбаў. Яна знаходзіцца ці пад псіхалагічным, ці нават пад фізічным кантролем спецслужбаў, бо яна адмовілася нават паказаць 360 градусаў памяшканні, у якім яна знаходзіцца, аргументуючы тым, што яна баіцца. Але для мяне гэта відавочна, што хтосьці там знаходзіўся. Дарэчы, чаліня фракцыі, кіраўніца фракцыі Тацяна Мартынова таксама ўпэўнена ў гэтым, што яна знаходзіцца пад кантролем